Вітаю всіх, хто любить родний край, цікавить свою історію і заховує пам'ять про свою малу родину. Мене звуть Прохорова Ангеліна. Я вчусь у 9 класі Вілейської гімназії номер 2. Сьогодні представляю своє дослідження «Не одним хлібом». Супрацовуюся кореспондентом з Вілейського повета з газетой «Наша Ніва» у 1913 році. «Наша Ніва» була одною з перших білоруських газет, яка почала видаватися на переломному етапі громадсько-політичного і культурно-освітницького руху на початку 20-го століття. З газети супрацоўнічалі больш за 3000 кореспондентів з усіх куткоў Білорусі, а так само з замежжа. Газета садзейнічала развіццю нацыянальнай свядомасці працоўных, выконвала асветніцкія задачы, што ўплывала на фарміраванне беларускай літаратурнай мовы, станаўленне і развіццё новай беларускай літаратуры. З 1906 по 1914 год першым рэдактарам-выдаўцом газеты «Наша Ніва» быў ураджэнец Вілейшчыны Александр Мікітавіч Уласаў. Актуальнасць даследавання абумоўлена тым, што веданне сваёй гісторыі дапамагае глыбей зразумець сучаснасць і прагназаваць будучыню. Дадзеная работа не выпадковае даследаванне, а працяг прапанаванага раней Вілейскім краязнаўчым музеем праекта з мэтай паглыбення і пашырэння інфармацыі пра гісторыю Вілейшчыны. Даследаванне носіць лакальны характар і аналізуе карэспандэнцыю жыхароў тагачаснага Вілейскага павета ў газету і перапіску рэдакцый з аўтарамі асобных допісаў з Вілейскага павета толькі за 1913 год. Мэту і задачы даследавання вы бачыце на экране. Але, пачынаючы сваю работу, мы памятаем, што 1913 год пярэдадзень Першай сусветнай вайны. Пагэтаму перадваенная сітуацыя ўплывала на аналіз нашай Нівы за 1913 год. Тэрыторыя сённяшняга Вілейскага раёна не супадае з межамі былога Вілейскага павета, які існаваў на Беларусі з 1793 па 1940 год. Спачатку павет уваходзіў у склад Мінскай, а з 1843 Віленскай губерніі. На пачатку 20-го стагоддзя насельніцтва налічвала 244 260 чалавек. Тэрыторыя Вілейскага павета ахоплівала 27 валасцей, якія аб'ядноўвалі 1279 паселішчаў. Цяпер гэта тэрыторыя размеркавана паміж Мязельскім, Маладзечынскім, Лагойскім і Вілейскім раёнамі. Усяго на пачатку 20-го стагоддзя у Вілейскім павеце было 345 прамысловых прадпрыемстваў, дзе працавала 639 рабочых. У самой Вілейцы дзейнічалі розныя службы і ўстановы: больница, аптека, паштова-тэлеграфічная кантора, суд, гарадская пажарная служба, управление ажыццяўляў гарадскі староста і паліт Папушыцкі. Прааналізаваўшы нумары газеты за 1913 год, мы прыйшлі да высновы, што ў 26 нумарах было змешчана 38 допісаў з Вілейскага павета. Дадзены факт сведчыць, што ў апошні перадваенны год колькасць допісаў з Вілейскага павета ў нашу Ніву зменшылася, хаця працягвалася дзейнасць пастаянных карэспандэнтаў. На старонках друкаваліся інфармацыйныя новыя аўтары. Пры гэтым некаторыя нумары сталі выходзіць з купюрамі. Зменшылася колькасць карэспандэнтаў, на нашу думку, тлумачыцца наступнымі прычынамі. Нехта з ураджэнцаў Вілейскага павета пераехаў на іншае месца жыхарства ці працы. Нехта памёр. Нехта па асабістых прычынах перастаў друкавацца. Карэспандэнцыя даслалася толькі з 13 населеных пунктаў. У папярэднія гады гэтая колькасць заходзіла да 34. Калі параўнаць межы пашырэння карэспандэнцыі з Вілейскага павета ў 1913 годзе з граніцамі сённяшняга Вілейскага раёна, то акажацца, што сённяшняя Вілейка і Вілейскі раён былі прадстаўлены 8 допісамі. З Вілейкі 1, з Вілейскага раёна 7. У 1913 годзе ў нашу Ніву даслалі свае матэрыялы 18 карэспандэнтаў. Сярод іх былі як пастаянныя Даўгінавіч, Дмітро Бядуля, Красоўскі, так і новыя карэспандэнты Аўрэцевіч і Любчалеўскі. Сярод усіх карэспандэнтаў нашай Нівы з Вілейскага павета ў 1913 годзе была толькі адна жанчына – настаўніца М. Мангель. 5 допісаў былі ананімнымі. З 1913 года в нашу Ніву даслалі свой матэрыял 18 карэспандэнтаў. Найбольшай актыўнасцю вызначаліся Яваш з Гуты Залесі, Петравскевіч з мястэчка Крайск, Любчалеўскі з вёскі Чалей, Красоўскі з мястэчка Крайск, Аўрэцевіч, Мікалай Мокры з вёскі Вязы, Юзеф Шупак з горада Дашковіч. Ад іншых карэспандэнтаў было даслана па адным артыкуле. Прычыны, па якіх аўтары падпісваліся псеўданімамі розныя. Адны не хацелі афішаваць сваю прозвішча за сціпласць, другія баяліся ганення з боку ўлады, трэція бралі псеўданім па аналогіі з ужо існуючым. Уласна псеўданімам можна лічыць псеўданім Дмітро Бядуля, Мікола Мокры, Юзеф Шупак. Нязначная колькасць падпісвалася псеўданімам, якія адлюстроўвалі іх тэрытарыяльную прыналежнасць. Даўгінавіч з вёскі Даўгінава і Любчалеўскі з вёскі Чалей. Асобна ў гэтай групе аўтараў стаяць псеўданімы сусед і староннік. Сярод карэспандэнтаў нашай Нівы за 1913 год ёсць і ты, хто падпісваўся з заонімамі: Сокал, Юзеф Шупак і фітонімамі Ява.
Два корэспандэнты нашай нівы падпісваліся крыптанімамі. Сапраўдныя прозвішчы корэспандэнтаў, якія падпісваліся псеўданімамі ці крыптанімамі, за выключэннем Даўгінаўца, Дмітрыка Бядулі, Міколы Мокрага, Юзі Шчупака і М адшукаць пакуль не ўдалося. Геаграфічная перапіска ахоплівала толькі 3 населеныя пункты: вёска Ілля ў Гудазалесе, мястэчка Краць. Адрасавалася ўсяго 3 корэспандэнтам: Яўару, Аўрайцевічу і Петрашкевічу. Калі ў папярэднія гады гэтая коль корэспандэнтаў з Вілейскага павета дасылалася да 13 адказаў, то ў 1913 усяго 4. Са зніжэннем актыўнасці перапіскі змянілася і тэматыка допісаў. Усю дасланую корэспандэнцыю умоўна можна падзяліць на 3 групы: інфармацыйныя паведамленні, мастацкія творы і публіцыстычныя артыкулы. Найбольшая колькасць допісаў была прысвечана надзвычайным здарэнням, п'янству, збойствам і крадзяжам. Мы мяркуем, што такая тэндэнцыя не выпадковая. Сваімі паведамленнямі аўтары паказвалі, асуджалі неадукаванасць і невыхаванасць значнай часткі насельніцтва, але і заклікалі да культурна-адукацыйнага развіцця чалавека. І толькі ў адным артыкуле з Вілейскага павета мы знайшлі упамінанне пра магчымую вайну. Новыя шосы. Зменшылася ў параўнанні з 1906-1912 гадамі увага да праблем асветы і культурнага жыцця. Найперш корэспандэнты хвалявалі праблемы нацыянальных адраджэнняў, якое звязалася з праблемай нацыянальнай культуры. Такім чынам, з работы вынікае, што Вілейшчына ў пачатку 20 стагоддзя нічым асаблівым не вылучалася з агульнай карціны сацыяльна-палітычнага, эканамічнага і культурнага развіцця ўсёй Беларусі. Падзеі, якія адбываліся ў Вілейскім павеце ў пачатку 20 стагоддзя, знайшлі сваё адлюстраванне на старонках нашай нівы. Корэспандэнцыя, што дасылалася ў нашу ніву, належала нязначнай колькасці аўтараў, прадстаўляла нямногія населеныя пункты Вілейскага павета і не была разнастайнай па тэматыцы. Перапіска рэдакцыі з корэспандэнтамі з Вілейскага павета пайшла на спад. Мы плануем прааналізаваць і сістэматызаваць матэрыялы за 1914-1915 гады, пад псеўданімамі адшукаць сапраўднае прозвішча корэспандэнтаў нашай нівы з Вілейскага павета. Практычнае прымяненне. Вынікі даследавання перададзены ў Вілейскі краязнаўчы музей, дзе выкарыстоўваюцца як частка экспазіцыі пра гісторыю Вілейшчыны, у Вілейскую раённую бібліятэку для правядзення літаратурна-краязнаўчых мерапрыемстваў. Выкарыстоўваліся ў час правядзення тыдня беларускай мовы і літаратуры ў Вілейскай гімназіі нумар 2. Адрасуецца тым, хто неабыякавы да гісторыі роднага краю і лёсу роднага слова. А закончыць сваю прэзентацыю я хачу прысвечыць нашай ніве, напісаным кіраўніком работы Віктарам Кажурам. Зямля чакала сіратліва, багатай, шчодрыя рукі, закаласіва наша ніва, і плён дала яшчэ які. Было рупліўцаў тых нямала, хто сеяў з поўнае сяўні, і ніва словам прарастала на шчасце збуджанай зямлі. Дзякуй за ўвагу!